Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, дапаможаце мне? З вялікім задавальненнем. Я хочу падарыць малюнак сваёй сяброўцы. Хочаш яе здзівіць? Вельмі. Яна любіць кветкі, і я хочу падарыць ёй букет. Ага. Усе дзяўчынкі любяць кветкі, і мы з Касей таксама. Аліса любіць ружы, а я тюльпаны, ды ўсе вясновыя кветачкі. Толькі я вырашыў не звычайны букет падарыць, а намаляваць сапраўдную кветкавую карціну. І твоя сяброўка можа любавацца ёй круглы год. Лісік, я не ведаю, ці зможа твоя сяброўка любавацца малюнкам. А чаму не? Трэба трошкі дапрацаваць. А ўжо бачна, што карціна атрымліваецца прыгожай. Ну, не зусім. У цябе тут столькі лішніх ліній, твой букет зараз увесь чорны. Я ж яшчэ працую. Усе непатрэбныя лініі ўбяру. Можа, з гэтым вы мне і дапаможаце? Лесік, давай ласцік. І мне таксама зробім твае кветачкі акуратнымі. Вазьміце ў пеналі. Ага. Лесік, у пеналі толькі адзін ласцік. У цябе ёсць яшчэ? У 4 рукі працаваць хутчэй. Напэўна, больш няма. Тады прабач, я не змагу табе дапамагчы. І праца над карцінай зацягнецца. Лісік, ты ж вялікі разумнік. Прыдумай, чым можна ласцік замяніць. Давайте узгадаем гісторыю гэтага патрэбнага прадмета. Цікава, а чым карысталіся мастакі, калі не было ласцікаў? Оказывается, что позбавляться от непотребных рысачак могли с допомогой вострага ляза, але ім можна было пашкодзіць паперу. А часцей за ўсё для гэтай справы нашы продкі выкарыстоўвалі звычайны хлебны мякіш. Калі памяць кавалачак хлеба ў руках, а потым пацерці надпіс, які зроблены быў алоўкам, вы заўважыце, як надпіс паступова знікае. Праўда, ён можа не поўнасцю знікнуць, а толькі ператварыцца ў шэрую пляму. І гэта непрыгожа. Спрабавалі яшчэ карыстацца і кавалкам звычайнай гумкі, але часцей за ўсё пасля гэтага на паперы заставалася дзірка. Нават уявіць немагчыма, як цяжка было ў мінулым школьнікам ды мастакам. Гэта ж адразу трэба было вельмі акуратна ўсё выводзіць, каб потым нічога не падпраўляць. Калі жыхары Еўропы пачалі марскія падарожжы да берагу Амерыкі, яны былі вельмі здзіўлены. Чым жа? Індзейцы вельмі любілі гуляць з мячыкамі, зробленымі са смалы дрэва гівеі. Самі індзейцы называлі гівею дрэвам, якое плача. Смалу дрэва яны называлі каочу. Нагадвае слова каўчук. Так і ёсць. Чароўнае рэчыва было вельмі незвычайным. З яго можна было зрабіць любую фігуру, лёгка змяніць форму. Індзейцы рабілі з каўчуку і посуд, і ўпрыгажэнні. Еўрапейцам вельмі спадабаўся каўчук, і таму яны яго ўзялі як сувенір. Так, а пакуль плылі праз акіян, заўважылі, што кавалачкам гэтай смалы цудоўна сціраюцца запісы, зробленыя алоўкам. Вось з таго часу і пачалі карыстацца ласцікамі, зробленымі са смалы гівеі. І паступова маленькія каўчукавыя ласцікі трапілі ў пеналы кожнага школьніка. Вядома, зараз існуюць розныя ласцікі, розных форм і памераў. А якія ласцікі ёсць у вас, дзяўчынкі і хлопчыкі? Можаце падлічыць іх трошкі пазней. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Карціна амаль што гатовая. Маёй сяброўцы абавязкова спадабаецца. Лесік, калі ты ў мастакі запісаўся, падары нам з Алісай па карціне. Ой, Лесік, калі ласка. Спачатку мне. Не, мне першай. Толькі мне самую вялікую карціну, каб яе здалёк можна было разгледзець. І мне такую ж дамовіліся? Цішэй, калі ласка. Сапраўдныя мастакі адну карціну могуць ствараць некалькі гадоў. Быць такога не можа. Гэта ж стоміся, пакуль яе напішаш. Вось, напрыклад, знакаміты мастак Віктор Васняцоў пісаў сваю карціну «Спячая царэўна» амаль 40 гадоў. Гэта нават немагчыма уявіць. Так, і пры гэтым пра тое, што ён працуе над такім сюжэтам, ведалі толькі самыя блізкія людзі. І ніхто пра гэту карціну не расказваў. Так, гэта ж быў сакрэт, а сакрэты трымаюць за зубамі. Уяўляю, якое свята было, калі мастак
скончыў сваю карціну. На самой справе сам Васняцоў лічыў, што карціна так і засталася незавершанай. Яму ўвесь час хацелася нешта дарабіць, каб яшчэ больш палепшыць палатно. Але ўсе, хто ўбачыў карціну, вырашылі, што гэта адна з лепшых прац Васняцова. А ці доўга мастак працаваў над карцінай «Волаты»? У 2 разы хутчэй. Ён стварыў карціну ўсяго за 18 гадоў. Гэта ўсё роўна доўга. За гэты час можна і ў дзіцячы садок пахадзіць, і школу скончыць, і нават пайсці далей вучыцца ва ўніверсітэт. Так, мастак не спяшаўся, затое цяпер ад гэтай карціны вачэй не адарваць. Яе нават самыя маленькія дзеці пазнаюць і ведаюць кожнага волата па імені. Сябры, а вы ведаеце імёны гэтых волатаў? Дабрыня Мікіціч, Ілля Мурамец і Алёша Паповіч. Пра іх і паэтычныя творы складзены, і фільмы, і нават мультфільмы. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Калі ўсе гатовыя, мы пачынаем. А зараз давайте пагуляем у адгадайку. А хто будзе вядучым? Можна я пачну? Пачынай. І ўсе нашы гледачы, калі ласка, давайце свае адказы. Мы вас добра чуем. Калі ўсе гатовыя, паехалі. Ага. І першае пытанне такое: без якога драўлянага прадмета мастаку не абысціся? Гэта пензлік. Не, пензлікі бываюць не толькі драўляныя. Падумайце яшчэ. Тады гэта стол. А чаму стол? Чаму? Таму што на ім мастак раскладае ўсё, што патрэбна для працы: фарбы, алоўкі, паперу. Так. Не, я загадала іншае слово. Вось яшчэ адна падказка. Усе ведаюць, што гэта за прылада? А, гэта мальберт! І чаму я адразу пра яго не падумаў? На яго ставіць холст і працуюць. Калі мастакі карыстаюцца мальбертам, дык музыкантам ніяк не абысціся без якой прылады. Кася, гэта і будзе тваім Ну пытаннем. так, як называецца важная прылада для музыкантаў? Іншымі словамі, гэта мальберт для музыкантаў. Усе ведаюць, што гэта? І гэта пюпітер, ці падстаўка для нот. Лесік, цяпер твая чарга загадваць слова. Слухайце, важны прадмет, у якім можна знайсці адказы на ўсе пытанні. Яго заўсёды можна браць з сабой. Гэта камп'ютар ці тэлефон. Цяпер без іх нікуды. Толькі я загадаў не тое, падумайце яшчэ. Можа, гэта кніга? Правільна, Аліса, у ёй можна знайсці адказы на любыя пытанні. Ды яшчэ добрая кніга можа падараваць цудоўны настрой. І не трэба думаць, ці скончылася зарадка у тэлефоне ці ў планшеце. Ды і зрок ад кнігі не будзе псавацца, як ад экрана камп'ютара. Так, мы ў «Добраранку» вельмі любім чытаць. І вам, сябры, раім кожны дзень чытаць хаця б на одну старонку больш, чым вы рабілі гэта учора. А якую кніжку вы плануеце пачытаць сёння? Вельмі цікава, і мы таксама любім гэтую гісторыю. І сёння пасля заняткаў абавязкова пачытаем такую ж кніжку. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Ну што ж, надышоў час развітвацца. Мы жадаем вам цудоўнага дня. І не забывайцеся, што хутка мы сустрэнемся зноў. Як заўсёды зранку У нашым «Добраранку».